Я вучень 6 А класу сярэдняй школы номер 6 горада Магілёва. Нікіцін Ягор. Прапаную вашай увазе верш Владимира Дубоўкі «А колькі б дзе не вандраваў». А колькі б дзе не вандраваў, хоць добра ўсюды і прыгожа, мяне цягнула да пастаў. Хацелася пабыць лядоўша, у айчыне многа гарадоў і вёсак. Не злічу на шэраг, а ўсё ж адсюль я ў свет пайшоў. І тут ён, гэты самы бераг, матуля тут сваёй рукой мне на кашулі правакоўжай, закрыта ўсё сырой зямлёй, і аб сынах яна не тушыць. На гэтай, на сырой зямлі расло і спела тое збожжа, з якога самі мы раслі для працы упартай, пераможнай. На гэтай роднай мне зямлі бывала гора больш, чым снится. Цераз яе не раз зашлі праклятых войнаў калясніцы. Заразам раз цяжэй, цяжэй, яна здрыгалася ад болю, а ўсё ж прыйшла для ўсіх людзей. Шчаслівая настала доля, спаткаўся з роднаю зямлёю. Жадаю шчырым сэрцам роднай, каб больш не знацца нам з вайной, каб больш не знаць вайны ніводнай.